Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечерні Віцебськ». І сьогодні на протягу усього вечора для вас будемо працювати ми, Сержук Марков і Олесь Камович. А розмова наша сьогодні пойде про старожитний Віцебськ, нашу улюблену раку Західню Двіну, де є ще шмат про що інше де цікаве. Тому заставайтеся з нами. Прямий ефір, телеканал «Віцебськ». Ми починаємо. Поважані сябри, на гэтым тыдні могло б сповниться 84 гады нашому славутому земляку Зорше Владимиру Семеновичу Короткевичу, як його називають «Рыцар сумлення і свободи». Хто не ведає його такі твори, як «Дзікае паляванне караля Стаха» ці «Чорний замок Альшанскі», ды яшчэ шмат-шмат чаго, колькі было знята кінастужак і паставлена спектаклі. А у нас у студыі ўжо ёсць гость. Гэта галоўны спецыяліст аддзела ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі віцебскага гарвыканкама Дзяніс Юрчак. І вось, Дзяніс, такое адразу пытанне з гэтай нагоды на конт Владзіміра Сямёновіча. Я ведаю, што вы завязалі сваё жыццё з такой навукай гісторыі. Нехта кажа, што гэта нудная навука, я ведаю, што гэта цікавая, загадкавая, таямнічая. І такое пытанне, ці не паўплывала творчасць Владзіміра Сямёновіча на тое, что вы пришли до этой науки? Ну, безумовно, конечно, творчество Владимира Семеновича поуплывало, причем довольно становча, бо, коли поглядеть на саму творчество этого автора, я бы сказал, что это один из первых у белорусской литературы авторов, який почав популяризовать нашу историю. И он просто про свои творы спробовал ее оживить, спробовал ее размалявать у самые разностайные, наибольше яскравые фарбы для того, как я нас оправдую спрымалась. А тому Короткевич это той письменник, який можно зацікавить. Тем больше он пишет довольно нестандартно и в той же час вельми цікаво. Тому... И можно зацікавить и детей, и дорослых, и детей, бо навод те, кто особливо не цікавится белорусской литературой, прочитавши «Христос приземлился в городні», просто уявляя, насколько цікавая наша история и сапраўды, как ее можно воспринимать и что с ее головное можно сделать. Тому, коли б навод зараз просто снять с використанням сучасних технологий фильм, как раз по гэтым творы Короткевича. «Христос приземлился в городні». «Христос приземлился в городні», менавіта, я думаю, это... Ён обовязково мел бы поспех сярод глядачоў. И не только в Беларуси, не только и не только в Беларуси, тому, что сапраўды автор умел зацікавіць. Я так думаю, что приз гарантаваны был бы на неких кінафестывалях міжнародных, так? Ну, пытанне, як зняць, бо... А, як зняць, ну... Сценарий одно, я думаю, а что будзе потым? Я думаю, что все это наперадзе. Вось, а у нас есть цудоўная магчымасць зараз паглядзець, да и пачуць верш Владимира Семеновича Короткевича у выканані народной артистки Беларуси Светланы Окружной. Месяц над садом от квецені белым. Месяц вялізны, сад анямелы. Белые прывіды дрэў у тумане. Знов выплывае постаць кахання. Вочы кахання, голас кахання, вусны кахання. Вусны цалую каханню. Што ж ты уцякаеш, зорка адзіная, яснае сонца ад месяца сіняга, хіліцца ў месяца іскра галоўка. Чуеш, у садзе звоніць салоўка, звоніць салоўка, смяецца салоўка, плача салоўка, песню спяваю саломка. Кветкі рассоўваю і шэптам гукаю. Ты паддаёшся
и ты отступаешь. У теплым блаките, у пяшотным лёде белые вишни у туман одыходят, у ночь одыходят, у сон одыходят, тихо у любов одыходят. Олесь, ці сподобався тобі такий чудовий вірш? Ну, зрозуміло, сподобався, бо ну, наогул творчості Володимира Короткевича на мене такі, такі приємні для мене гэта, спаміни, гэта, школа, гэта університет. Ну і ось якраз на гэтую тему мені... Ёсць певна новини, так? Некі імпрези відбудуться. Ну ось у рамках святкування Дня народження, так, Володимира Короткевича, прайшли шэраг мерапрыемстваў. Ну і ў нашым горадзе таксама. Вось у Віцебскай цэнтральнай гарадской бібліятэцы 26 лістапада сабраліся прыхільнікі ягонага таленту, каб даведацца пра тыя факты жыцця, ну, аб якіх звычайна не пішуць, гаварылі аб каханні. Вось, малады беларускі літаразнаўца і журналіст Дзяніс Марцінович, ён прадстаўляў кнігу «Жанчыны ў жыцці Володимира Короткевича». Вось, знаю, што і... наш гость там побывал. Як вам эта выстава, ну, какая импреза? Импреза довольно цікавая, тем более, что автор подошел довольно нестандартно до проблемы, хотя, щиро кажучи, одразу было бачно, и сам Дзяніс Марцінович на это звернул увагу, что сами назвы книг, яны больш дзеля таго, каб прыцягнуць увагу. Насамрэч, гэта даволі не тое, што даволі навуковая, гэта сапраўды навуковая літаратура, бо ўсё напісана на аснове ўспамінаў Караткевіча, на аснове яго ліставання з сябрамі, на аснове аналізу тэкстаў, разнастайнай літаратуры, прычым не гістарычнай. І Дзяніс Марцінович звертае увагу на тое, што многія яго работы пісаліся на аснове яго ўласнага жыцця. Бо тыя асабліва тэмы кахання, асабліва ў асобных гераінь, гэта можна знайсці паралелі з яго ўласнага жыцця, і ўласны аўтар гэтай работы здолеў гэта зрабіць. Ну, я ўпэўнена, было цікава. Сапраўды было цікава. То бок, гэтая кніжка не разлічана на шырокае кола чытачоў? Яна разлічана на шырокае кола, але ўсё роўна, ў першую чаргу, гэта не жоўтая літаратура. Для навукоўцаў, гэта... так? Не, якраз... Ці ўдумлівая, якраз ўдумлівая, але на навуковай базе. Вось гэта галоўнае, што гэта не проста пагоня за сенсацыяй. Угу. Ну, яшчэ адна была такая падзея, міні-выстава у нашай ляльцы, там Караткевіча паказалі яшчэ як і мастака. То есть мала хто ведае, што Караткевіч яшчэ і пісаў шаржы там некаторыя. Ну, гэта было насамрэч цікава, да, вось. Ну, гэта быў такі своеасаблівы прадмова, своеасаблівая вось да пастаноўкі «Ладдзя роспачы». Вось. Яшчэ вось на малой радзіме Караткевіча ў Оршы у гэтым годзе супрацоўнікі музея Владимира Короткевича вырашылі правесці такую цікавую акцыю. Да. Гэта аудыёзапісы ў аўтобусах. Угу. Вось, там знакамітыя людзі беларускія чытаюць вершы, ну і ёсць у выкананні самаго аўтара. Я так думаю, запісы. Што можна было б гэта зрабіць не толькі з Владимиром Короткевичем, а ўвогуле, каб штодзень у грамадскім транспарце мы маглі б пачуць вершы класікаў, так? Я думаю, гэта была б добрая практыка. Цудоўна, цудоўна. Ось, і яшчэ 29 лістапада у 17 гадзін у выставачнай залі «Задзівіння» адбудзецца канцэрт гурта «Нельга забыць» з Мінска. Ось, праграмы «Леаніда не вернуцца да зямлі». Гэта таксама паводле Владимира Караткевіча. Уваход вольны, так што я думаю, што... Дзякую. Дзякую, Алесь. Мы раім нашым тэлегледачам наведаць гэтую імпрэзу 29 лістапада, калі хто не паспеў яшчэ наведаць іншыя выставы ці спектаклі. Ну, а мы ўсё ж такі звернемся да нашай тэмы, да старажытнага Віцебска. І ўсь Дзяніс, ну, сёння веданне гісторыі сваёй краіны, свайго краю, так, гэта адна з прыкмет высокаадукаванага, паспяховага чалавека. Але
чесна кажучы, не кожны чалавек мае зараз час, каб наведваць бібліятэкі, так, ці наведваць архівы і сядзець гадзінамі за падручнікамі. Ну і да таго ж сучаснасць дыктуе некія новыя падыходы да вывучэння гэтага гістарычнага матэрыялу. Я ведаю, што вы са сваімі студэнтамі зрабілі унікальны праект для нашай краіны, які называецца рэканструкцыя старажытнага Віцебска ў 3D-фармаце. Так, ну, калі ласка, крышачку распавядзіце нам пра вось гэты праект. Гэты праект яшчэ на самым пачатку, над ім праца толькі пачалася, уласна кажучы, з вясны гэтага года. Але праект сам цікавы. Сапраўды кажаце, што зараз звычайна народ ўжо не імкнецца, ну, простыя людзі, нават юнакі, яны асабліва не імкнуцца набываць літаратуру, чытаць яе, таму трэба змяняць фармат. Яны імкнуцца ў той жа інтэрнэт, і часам, калі жадаюць прачытаць якую-небудзь гістарычную навіну ці гістарычную кнігу, яны спрабуюць яе спампаваць з інтэрнэту ці пачытаць там. Але ўлічваючы, што такое сусветнае сесіва, там можна знайсці навуковую літаратуру, у той жа час можна знайсці штосьці каля навуковае, і прычым псеўдагістарычна. У той жа час інтэрнэт дае магчымасці іншую. Праз інтэрнэт і праз камп'ютарныя тэхналогіі сапраўды зараз можна рэальна ажывіць нашу гісторыю. Вось давайце я крыху перабью, Дзяніс, так? Каб нашы тэлегледачы разумелі, пра што мы зараз кажам, што гэта за праект, у нас ёсць магчымасць паказаць відэа кавалачак з гэтага праекту 3D-рэканструкцыя старажытнага Віцебску. Зараз мы паглядзім яго і потым працягнем нашу размову. Вось такі цікавы і унікальны праект рэканструкцыя старажытнага Віцебска. А пакуль нашы тэлегледачы глядзелі гэты відэаролік, у нашай студыі з'явіўся яшчэ адзін госць. Гэта загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Міроновича Машэрава Анатоль Дулаў. Анатоль, я ведаю, што вы таксама супрацоўнічаеце разам з Дзянісам і прымаеце ўдзел у гэтым праекце. Гэта так? Ну, можа і не зусім так, але пэўнае дачыненне да ўзнікнення праекта, напэўна, меў я. Справа ў тым, што да нашай маладой выкладчыцы
Ганна Михайловна Пастернак, якая выкладала на физическом факультете в минулом годе, звернулись хлопцы, зацікавленные исторической реконструкцией, вот именно с допомогой компьютерных технологий. Они хотели набытые уже певные веды, умения прикласти практичной плоскости. Ну, я накировал этих хлопцов, да, Дениса Валерьевича, ведаючи, вось... что это человек креативный. И опонтанный этой идеей, так? Так. Денис, ну вот, калі ласка, давайте зараз поразмовляем про перспективы этого проекта, так? А на во что ён увогуле? Ну, я бы хотел сказать не только на во что. По-перше, хотелось бы назвать героев, тех, кто, власне, конечно, кажу, конечно. Гэта створал, гэта студенты тады еще физичного факультета, зараз яны уже на математичном вучатся. Сергей Буйницкий, Артем Морозов. Зараз у них еще и следовники з'явіліся, але менавіта вось гэтыя два хлопца, яны просто прапанавалі, што яны могуць зрабіць. Ім далі прыкладную схему старажытнага горада, прычым узялі той перыяд, які ў нас амаль не даследаваны. Па простай прычыне, на вялікі жаль, праводзіць раскопкі няма дзе, бо тое, што вы бачылі ў эфіры, гэта спроба аднавіць і рэконструяваць гару Ламіху. Гара Ламіха раней стаяла у центры сучасного Витебска. До речи, там сформировался город, там был калісьці, там были княжецкие палаты. Ну, до речи, символично, что зараз на этом месте стоит Витебский городский выконавчий комитет. Сердце города не изменялось. Конечно. Але яны пропоновали, яны принесли, и калі просто супрацовники кафедры поглядели, что можно робить с сучасными компьютерными технологиями, яны были вельми уражены. Тому у принципе, идея у хлопцев была довольно проста. Яны отказывали в первую чергу за технічнае ажыццяўленне. Там, где дадзеных мало, те яны адсутнічаюць. Яны спрабавалі уже працаваць як мастакі. Фантазію. Просто уключалі фантазію. На вялікі жаль, па старажытным перыядзе там часцей за ўсё і прыходзіцца уключаць фантазію. Тым больш, што гарадзішча не даследавана. Яно просто было зруйнавана ў 19-м стагодзе. Але ідэя, так, ідэя простая. Аднавіць горад можна на розных этапах. Вось тое, што вы бачылі, гэта спроба, прычым яшчэ толькі пачатковая. Бо там ёсць жытлы перыяду, перыяду ранняга жалезнага веку, але там яшчэ няма людзей, там яшчэ няма многіх элементаў матэрыяльнай культуры, якімі можна напоўніць гэта жытло. Ёсць да чаго імкнуцца і будзе развівацца гэты праект, так? Праект будзе развівацца, і больш таго, увогуле можна паказаць Віцебску яго эвалюцыі на розных этапах. Калі па раннім этапе ў нас інфармацыі даволі мала, ну, на вялікі жаль, археалагічныя раскопкі там праводзіліся на гары Ламіха, але праводзіў іх Сапунова, прычым гэта яшчэ былі ўвогуле першыя раскопкі. Гэта ў 19-м стагодзе, ці на пачатку 20-га. Калі гара руйнавалася, гэта 90-е гады 19-е стагоддзе, атрымоўваецца так, што гэта ўвогуле былі першыя раскопкі ў горадзе, на тэрыторыі Беларусі. Але метадалагічных асноў раскопак, правядзення раскопак, фіксацыі гэтых знаходак яшчэ не было распрацавана. Глядзі, вось гэты праект. Ён выглядае ўвогуле як некая камп'ютарная гульня, так? Я так думаю, што было б добра і далей распрацоўваць, каб гэта была альтэрнатыва, скажам так, танчыкам, якая б і дала магчымасць пазнаваць горад, вывучаць яго, так, калі б можна было там пазмагацца і з нейкімі міфалагічнымі славянскімі духамі, чаму не. Ну, реально на гэтай аснове можна зрабіць што заўгодна. Можна зрабіць камп'ютарную гульню, можна зрабіць у рэшце рэшт асобныя сюжэты, зноў ж такі для тэлебачання, калі ствараць якія-небудзь гістарычныя фільмы. Можна рабіць малюнкі для падручнікаў, бо па тым перыядзе ў нас мала чаго ёсць. Можна рабіць проста выкарыстоўваць гэта ўсё ў якасці своеасаблівых электронных гідаў у музеях. Ці нават просто ў камп'ютары, калі націснеш на клавішу, і ты ўжо гуляеш па старажытным горадзе. Добра. Дзяніс, прабачце, студэнты матэматыкі ўцягнуты ў гэты працэс, я так зразумеў. Так. А студэнты гісторыкі цікавяцца, ці ўцягнуты яны? Студэнты ўцягнуты, але справа ў тым, што на вялікі жаль, у іх няма такіх магчымасцяў, многія не ўмеюць працаваць у гэтым. Яны займаюцца гісторыяй. Гістарычную частку забяспечвае ў дадзеным выпадку кафедра гісторыі Беларусі. А зараз давайте мы звернем увагу вось на што. У нас ёсць унікальныя кадры з нашага архіву. Раскопкі, якія праводзіліся ў Віцебску ў 74-76 годах. І, калі ласка, увагу на экран і даведаемся шмат чаго цікавага.
Вот такие захопляльный сюжет мы поглядели, потому что раскопки это завжди цікаво и познавально. И вот хочу запытаться у Анатолия, раскопки это все ж таки тяжкая праца, или больше романтика? Ну, треба сказать, что с одного боку это, конечно, праца. Певные намагания у раскопе приходится прикладать. Але с іншого боку, особливо в полевых умовах, это, конечно, вельми романтично. И отсюль практика археологичная, которая присутничает у наших студентов, и она покидает вельми яскравые уражения на все життё. Многие со студентов, прошедшие практику, потом ездят волонтерами с старшим науковым сотрудником Института истории Национальной академии наук Беларуси Маратом Васильевичем Климовым, доследуя Полоцкую землю. Ну, короче, кажучи. А, Анатоль, вот мы зараз глядели. Да, вельми цікавый сюжет. Так, можно, ну, крыху потлумачить раскопки, гэта, на яких местах отбывались? И, может, ну, кто там, познали, мабуть, кого-нибудь? Ну, на кон познали, сказать тяжко. Тяжкое пытание. Добро, але раскопки чего? Гэта раскопки, я так это разумею, раскопки верхнего замка. Территории так. Верхнего замка. Зараз там я знаходится думаю, что? Ну, а то у нас вельми часто блытаются верхний замок, нижний замок, и там, ой, там и узгорье, и блытаются. Вот, коли ласка, верхний замок, это какая мясцовость зараз? Зараз что там знаходится? Ну, то, что мы бачили, видовочно, скверы для магазина для вас. Для вас это где помник, помник Машерову, да, вот так оно пошло. Помеж театром и... И хотелось бы звернуть увагу, у кадры было бачно, что захавалися навод частково зрубы старажитные побудовы. И треба сказать, что існавали планы створения археологичного музея, кшталту музея Бересте, Бресте. На жаль, эти планы не были здійснены, але вот эти выявленные зрубы были законсервованы, и они там зараз. То есть земли зрубы там есть. И махчима... Есть такая махчимость, что когда-нибудь снова проведут раскопки. Ну, в вогуле, до речи, то место, где, власне кажучи, откуль демонстрировался этот сюжет, это то самое место, где ранее находился наш педагогический институт. И он был, это будинок, будинок еще Александровской гимназии. Власне кажучи, из-за этого будинку частково почали уже и руйновать гору в 19-м стагодзе, замковую гору. Перешкоджал. Ці ламіху. Отповедно, и тут вот можно бачить, что было под этим будинком былого педагогического института, який был знесенный, будинок это был знесенный в связи с изменением на керунку улицы Замковой. Ранее улица Замковая шла не на мост Кирова, как зараз, ранее она вела до Добровещенской церкви. И, власне... то есть, и она поворачивала налево, так, коли глядеть сплошь и свободно? Коли глядеть, она шла про сучасный универмаг. А уже оттуль треба было на мост, поведно поворачивать направо и накировываться, где зараз стоит театр имя Кубаковус. Ну, а на конт верхнего замка, коли его локализовать, правда, это вот тая территория, якая затиснута помеж Витьбой, Дзвіною, вуліцей Замковай і вуліцей Леніна. Гэта гарвыканкам, гэта тэатр, гэта помнік Машэраву, помнік Пушкіну, вось яно месца. Там, власне кажучи, знаходзілася і гара Ламіха, якую мы спрабавалі рэконструяваць перыяду жалезнага веку. І што дэманстравалася раней. А, Дзеніс, ну, гэтай знаходкі асноўная частка трапляе ў музей, так? Ну, конечно, это трапляю в музей. Акрамя того, акрамя вось тих драўляных конструкций, які были сконсервованы, там с махчимостью как раз утворения музея под открытым небом. И вот зараз давайте поглядим еще один сюжет у нас есть. Сюжет про музей у вёсцы Заронова, вельми цікавы, и кіраўнік яе, так само его, этого музея, Людмила Константиновна Никитина, вельми цікавы и апантаны человек. Калі ласка, зараз познайомимся с этим сюжетом и протягнем нашу размову на конт музею. Сапраўдным жа цэнтрам выхавання адукацыі і асветы можна лічыць Зароўнаўскі гісторыка-этнаграфічны музей гісторыі Зароўнаўскага краю, якому ўжо 28 год. Гэта гордасць месцічаў, візітная картка вёскі. Штогод каля тысячы наведвальнікаў з розных куткаў зямлі бываюць тут.
Запрошаем всіх людей у Зароновский музей. Наведайте музей у школе, не пошкодуете николи. Наш Зароновский музей быццам римский колизей. Наведвай его народ. Працуем плён на круглый год. Выхаванцы Людмилы Никитиной, стваральника и кіраўніка музея, сами ладзяць экскурсии для туристов. Охотно делятся информацией, цікавымі звесткамі про уникальность гэтага мястэчка. Другая зала – гістарычная. Червоной ниткой тут война и чинная. Вось гости из Украины и Литвы. З Армении, з России, з Казахстана. Убачили, як память беражом мы. Про их загинувших сынов старанна. У 2010 годзе ў музеі адкрылі яшчэ тры залы. У адной з іх, назад у СССР, сабралі рэчы і прадметы быту тых часоў. Шмат пра што раскажуць і дзве іншыя залы. Наступная зала калекцыйная, найбольш эмацыйная, бо тут калекцій сабрана багата. Ад лялькі да фотаапарата, гадзіннікі, значкі і самавары, календары, ручкі, лапці і пары, самалёцікі ў версі лятаюць, наведвальнікі тут адпачываюць. Пятая зала – хата-чытальня. Для шматлікіх гасцей вітальня, бо тут мы працуем, гарбату п'ём, калі па тэме, то пяём. Гадоў 10, магчыма, ініцыятыўна прыцягнула мяне ў музей. Мне вельмі спадабалася, яна, ну, крыху было страшна, але зараз мы жывем з Людмілай Константінай, гэта мая другая бабуля, а музей гэта наш другі дом. Мы жывем вельмі вялікай сям'ёй, у нас вельмі многа дзетак, якія ходзяць таксама і будуць будучым вялікімі экскурсаводамі. Нам вельмі гэта падабаецца. Дзякуючы сумесным намаганням і нястомнай паўсядзённай працы зароўнаўцаў, сёлета ў музеі расчынілі дзверы яшчэ дзве залы – беларускай міфалогіі і паветка. Цяпер жартуюць тут. У нас тут водзіцца усялякая нечысць віртуальная – балотнік, вадзянік, ягіня, дамавік і лесавік. А ў паветцы сабралі ўсё, чым багата гаспадарка селяніна. Збіралі па вёсцы не толькі па нашай вёсцы, амаль па ўсяму раёну, а можа і в области. Людмила Константіна – наша вельмі вялікая вандроўніца. Калі яна кудысьці паехала, то абавязкова прыедзе з новым экспанатам. І не за адным. Музей – гэта не проста скарбонка памяці і даўніны. Гэта яшчэ і багаты матэрыял, прыдатны для вывучэння гісторыі свайго краю. Двойчы Зароўнаўскі музей пацвярджаў званне народнага. А сёлета быў удастоены лаўрэата другога нацыянальнага форуму музеі Беларусі ў намінацыі «Лепшы музей па арганізацыі культурна-адукацыйнай дзейнасці па патрыятычным выхаванні моладзі» і адзначаны дыпломам Міністэрства культуры нашай краіны. Гэта і напісанне дзеткамі даследчых працаў, і студэнты тут бываюць, студэнты і на фальклорнай, на дыялектычнай практыцы. Гісторыкі і музейшчыкі студэнты прыязджаюць ка мне на практыку сюды. Мае дзеці, якія займаюцца са мной тут краязнаўствам музея, яны і радаводы свае пішуць, яны і карыстаюцца матэрыяламі музея пры падрыхтоўцы да урокаў. І, канешне, праводзім масавыя мерапрыемствы. Масавыя мерапрыемствы не ў маштабе 1000 чалавек, а ў маштабе камерным, то есть невялікая зала і невялікая колькасць, што мае высокі патэнцыял выхаваўчы. Ось, калі дзеці самі распавядаюць пра тыя прадметы, якія звязаны з іх сям'ёй. Тут, на брацкіх могілках, пакуецца больш за 9 тысяч салдат, якія загінулі ў час Вялікай Айчыннай вайны, і абавязак вяскоўцаў захаваць памяць пра загінуўшых. А колькі імён ім удалося вярнуць з небыцця. І гэтую пошукавую работу зароўнаўцы намераны працягваць і надалей. Праект наш новы «Помнік зніклым вёскам». Пакуль што гэта зроблена карта сельскага савета, ну і яшчэ не закончана афармленне. Гэта яшчэ пакуль у праекце, і гэта на працягу. Вось да 20-го года я планую закончыць гэты праект. Яшчэ мы хочам стварыць залу такую канфесій нашых, якія прысутнічаюць тут. І хацелася б стварыць невялічкую царкву, таму што патрэба ў гэтым ёсць. Царква ў нас была, і людзі вельмі хочуць, каб вярнулася царква ў Зароўнаву. А яшчэ ў планах зароўнаўцаў напісаць кнігу пра сваю вёску. І гэтая работа пачалася. Будзе што пакінуць у спадчыну сваім нашчадкам. Пажадаем поспеха ў гэтаму цудоўнаму музею, ў развіцці, у іх пошуках і стварэнні новых ідэй. Паважаныя госці, у мяне вось такое пытанне. Мы зараз праглядзелі сюжэт пра музей, так?
про краязнаўства, краязнаўчы музей. Зараз існуе такая сітуацыя, што ў нас многія дзеці не ведаюць назову сучасных нашых вуліц, не кажучы ўжо пра старажытныя, так? Я вось ведаю, што у Оршы ў свой час выйшаў нават падручнік оршазнаўства, які знаёміў дзяцей і быў як школьны прадмет. Ці плануецца што-небудзь у нас такое? Ці ўжо ёсць? Мабыць, я просто не ведаю яшчэ пакуль. У прынцыпе, нешта падобнае ўжо існуе па Віцебскім раёне. У другой палове, пачатку другой паловы 2000-х гадоў па ініцыятыве аддзела адукацыі Віцебскага раённага выканаўчага камітэта была распачата праца па стварэнні навучальнай кніжкі пра Віцебскі раён для школьнага факультатыва. Спачатку меркавалася, што кніжку павінны стварыць школьныя настаўнікі. Неяк праца не заладзілася, так скажам. І падключыўся тады настаўнік вышэйшай катэгорыі і ў той жа час кандыдат гістарычных навук Мікалай Васільевіч Піовар, які ўзяўся за каардынацыю гэтай працы. Гэта знакаміты чалавек і вельмі папулярны ў моладзі. Яго экскурсіі заўжды праходзяць, канешне, з поспехам. Адзін з самых вядомых на сённяшні дзень нашых краязнаўцаў, выкладае ў Віцебскім кадэцкім вучылішчы, таксама з'яўляецца супрацоўнікам нашай кафедры. Ён нешта распрацаваў яшчэ, так, я ведаю, Дзяніс. Шмат усяго распрацаваў. Што ў нас робіцца так у гэтай галіне? У яго прац даволі шмат. Па-першае, ён даследуе ўвогуле гісторыю краязнаўства, даследуе тых, хто працаваў да яго, але з апошніх яго найбольш значных дасягненняў гэта, напрыклад, выданне кнігі музея Віцебска. Прычым ён папрацаваў з усімі ведамаснымі музеямі, з усімі музеямі школьнымі і налічыў, што ў нас у Віцебску больш за 100 музеяў. І больш таго, ён зараз увогуле падрыхтаваў нават ілюстраванае, багата ілюстраванае выданне, праўда, шукае пакуль спонсор. Дзеля таго, каб запусціць. А на конт вось карта Лужасна, наколькі я ведаю, так яшчэ ёсць. Ну гэта таксама яго супольны праект. Ну па меншай меры, наколькі ў праекце учора мне падаравалі, таму А, ўжо ёсць. Цікава, увогуле цікавая распрацоўка. А як нам зрабіць, якім чынам, каб гэта ўсё трапіла і набывала папулярнасць сярод дзяцей у школах, каб яны даведваліся пра свой горад, ведалі і маглі, калі яны ідуць, напрыклад, па вуліцы, да іх падышоў некі прыезжы чалавек і запытаўся, што гэта ці як мне прайсці туды і туды, ён мог бы ўпэўнена адказаць, што гэта за будынак, ці каму гэта помнік і куды гэтаму чалавеку вось трапіць, куды ён і папрасіў, у прынцыпе. Па-першае, вы самі вызначылі накірунак, куды варта ісці. Таму гэта адзін з самых найбольш такіх правільных накірункаў. Сапраўды варта ствараць спецыялізаваныя выданні, тым больш тыя выданні, якія будуць арыентаваны ў першую чаргу на моладзь, а на простага чытача. На вялікі жаль, у нас зараз спецыялістаў хапае, у нас у Віцебску шмат знакамітых краязнаўцаў, якія робяць просто тытанічную працу. Але вось такіх абагульняючых работ, на жаль, вельмі мала. У той жа час у нас у інтэрнэце зараз папулярызуюць краязнаўства, ёсць вельмі цікавы праект, гэта таямніца Віцебска ў кантакце. Там шмат фотаздымкаў. Там толькі фотаздымкаў некалькі тысяч, калі ўжо не дзясяткаў. Сабраных якраз энтузіястамі. Прычым там ёсць праект віртуальнага аднаўлення тых храмаў, якія страчаны. А іх просто ставяць на тым месцы, дзе яны павінны стаяць, дзе яны раней стаяць. Я вось зараз гляджу, што у Алесі, пэўна, ёсць пытанне ад гледачоў. Так, ёсць ад гледача пытанне, ці праводзяцца ў межах Віцебска зараз якія-небудзь раскопкі і ці ўдзельнічаюць у іх студэнты-гісторыкі? Ну, па-першае, зараз праводзіць раскопкі немагчыма, улічваючы тое, што ўжо праз некалькі дзён будзе зіма. Тым не менш, студэнты-гісторыкі кожны год удзельнічаюць у раскопках, праўда, не заўсёды на тэрыторыі Віцебска. У пазамінулым годзе, атрымоўваецца, яны працавалі у Навагрудку. У мінулым годзе. Ну, я думаю, яны былі вельмі рады пабываць яшчэ і ў Навагрудку, чаму да. Раскапаць гэты старажытны горад. У Віцебску раскопкі зараз, калі праводзяцца, гэта часцей за ўсё выратавальныя раскопкі без удзелу студэнтаў-гісторыкаў. Але калі будзе неабходнасць, калі будзе якая-небудзь будоўля, вялікая будоўля ў цэнтры Віцебска, якраз на тым месцы, дзе яшчэ не капалі археолагі, я думаю, што студэнты будуць задзейнічаны, актыўна будуць задзейнічаны. У гэтым годзе яны працавалі ў гарадку, і прычым раскапалі старажытны курган, раскапалі, здаецца, частку селішча, наколькі я проста памятаю. І пры гэтым ці пра раскопкі трэба рабіць. Даволі цікавыя знаходкі былі знойдзены. Прычым кіраваў і прынесці з сабой знаходкі трэба. Ну,
Гэта можна ў музеі паглядзець. Можна і ў музеі. Я так думаю, што ў Алесі ёсць яшчэ нейкія навіны сеткі, так? Так, нешта цікавае. Некалькі цікавых навін. І так, Міжнародны саюз электрасувязі прадставіў шостую штогадовую справаздачу пад назвай «Вымярэнне інфармацыйнага грамадства». Гэта рэйтынг краін па ўзроўні развіцця інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій. Так вось, Беларусь на сённяшні дзень займае 38-е месца. Першае месца там займае Данія, Карэя, такія прасунутыя. Але сярод краін СНД мы на першым месцы. Сярод краін СНД мы на першым месцы абагналі. Гэта не можа не радаваць. І Расію, і Казахстан, так. Яшчэ адна навіна. Гэта самым папулярным музычным выканаўцаў сярод беларускай аўдыторыі па версіі Яндекса стаў расійскі гурт «Сплін». Вось. Вось як. На другім месцы ў рэйтынгу размясцілася спявачка «Сія», а замкнулі тройку рокеры з «Бі-2». Угу. Прычым Віцебская вобласць больш слухае гэтую «Сію» спявачку. Але што-небудзь можаш праспяваць гэта жанне? Не ведаю, На жаль, не. На жаль, не. Добра, будзем выправляць памылкі ў наступным эфіры, будзем спяваць. І яшчэ адна навіна, можа, крыху сумная для некага. Беларуская сацыяльная сетка в сеці «Бай» у гэтую нядзелю скончыць сваё існаванне. Яны закрываюцца. Асноўныя прычыны – гэта рост коштаў, канкурэнцыя з боку сільных канкурэнтаў. Гэта і «Кантакты», «Фейсбук». Вось. Ну, і я хацеў бы напомніць, што нас таксама можна зайсці ў сацыяльных сетках, гэта і ў «Кантакце», і «Аднакласнікі», і «Інстаграм», і «Фейсбук», і «Твітер». Ну, і, напэўна, зараз хацелася перайці к нашаму наступнаму сюжэту з нашай пастаяннай рубрыкі «Надзея». І спадзяюся, што яшчэ не адзін маленькі чалавечак знойдзе сабе сям'ю. У нас радость. Большая, светлая, чистая, как выпавший сегодня снег. Маленькая Олечка нашла свою семью. Нашла маму и папу. Нашла свой дом. Галина и Василий Усеня живут в Минской области. О маленькой Олечке узнали, посмотрев сюжет в интернете. И сразу поняли, это их девочка, родная. Ребенок в доме, как находка. Стало теплее, светлее. Да, намного. Намного, я хочу сказать, что... И кто боится этого, не надо бояться. Это детки, которые оставлены в детском доме, это очень тяжело. Во-первых, детки идут даже по развитию совсем другие. И когда их бывают детки в доме, в уюте, они совсем другие делаются. Собирая вещи, прощаясь с подружками из группы, Олечка все время улыбалась. Она уже успела почувствовать любовь, заботу и тепло материнских рук. И все время тихонько оглядывалась. А здесь ли мама? И Галина старалась не отпускать маленькую ручку. Казалось, что ее любовь крепко обняла эту девочку, защищая от всех невзгод. Так и будет. Вельмі хочацца, каб як мага часцей такія вось сюжэты з'яўляліся з такім шчаслівым фіналам. Пажадаем поспехаў людзям і нашым дзеткам, каб яны хутчэй знайшлі сваіх бацькоў. А мы вяртаемся зноў да нашых гасцей, да нашай тэмы. А ў 1893 годзе, калі я не памыляюся, Алексей Парфенавіч Сапунов выдаў сваю легендарную кнігу «Рака Заходняя Дзвіна», так, у якой падрабязна апісаў нашую раку ад вытокаў да ўпадзення Балтыйскае мора. І дзякуючы гэтаму зараз ёсць унікальная магчымасць параўнаць Дзвіну ў 19 стагоддзі і сучасную. Я ведаю, што калі нармальныя людзі падчас сваіх вакацый паехалі ці паляцелі ў Турцыі, ў Егіпет, так, вось гэтыя два чалавекі проста селі так у гумавую лодку і
Вы решили проверить, а что ж там зараз робится на нашей Дзвине у соотносных с Сапуновым, так, доследованиями? Так что? Что подштурхнуло, чему, як кажуть, не сядзіцца у хаце хлопчыку малому? Чаму не Турция, не Египет, а наша заходняя Дзвіна? Ну, ідея зноў-такі. Належыць Денису Валерьевичу. Кривласка. Ну, на конт гэтага праекту, власна кажучы, у мінулым годзе праходзіла канферэнцыя ў Віцебскай абласной бібліятэцы, і тут раптоўна, прычым канферэнцыя прысвечана юбілею выдання заходняй Дзвіны Сапунова, і тут нарадзілася ідэя, прыйшлося напісаць артыкул на гэтую канферэнцыю, якраз на конт гэтай ідэі. Ідэя заключалася ў тым, каб праплысці па Дзвіне і параўнаць Дзвіну Сапунова, тым больш, што ў яго маецца падрабязнае апісанне парогаў, выспаў, водмеляў, якія маюцца на самой рацэ, гэта па сутнасці. Ці засталіся яны зараз, так? Сапраўды, ці засталіся яны, як аказалася, многіх вялікіх валуноў проста няма. Уласна кажучы, мы паплылі гэтым летам, набылі лодку і на лодцы ўжо прайшлі 50 кілометраў. Праўда, галоўная задача, якая стаіць зараз, гэта прайсці зоны затаплення Полацкай і Віцебскай гідраэлектрастанцыі. Таму што, калі астатнюю частку Двіны мы яшчэ будзем бачыць у далейшым... Вы ўжо ведаеце, дзе вы правядзеце наступны свой отпуск, так? Ну, в прынцыпе, мы яшчэ збіраліся некалькі тыдняў таму, але не вырашылі, што гэта вельмі рызыкоўна пайсці па рубаўскіх варонах. Розум узяў верх? Не тое, што розум, часу крыху не хапіла, бо... Просто не хапіла часу. Былі заняты. Але насамрэч, у гэтым годзе Дзвіна была ўнікальная, Дзвіна была даволі нізкая, яна, здаецца, мінімуму свайго дасягнула з-за таго, што адсутнічалі ападкі. У выніку, сапраўды, многія легендарныя мясціны, вельмі маляўнічыя мясціны, яны агаліліся. Ну, у нас увогуле быў прыклад, калі мы пасярэдзіне Дзвіны, Дзвіна даволі шырокая, дзе гэта хатальскія мелі, так званыя, селі на мель пасярэдзіне Дзвіны. Вось у нас пайшлі ўжо фотаздымкі, і можна іх каментаваць, што адбывалася. Я ведаю, што нават вы проста амаль што гулялі па вадзе, так? Гулялі па вадзе і шлі пасярэдзіне Дзвіны. Ну, вось гэта востраў Медвядок, крыху вышэй Суража, даволі вельмі прыгожыя мясціны. Тым больш гэта тое месца, дзе раней праходзіў старажытны шлях з варагаў грэкі, якраз паміж Каспле і Усвячы. А наколькі я ведаю, яшчэ і застаўся недзе паром, так, на Дзвіне? Паром... Быў раней у Бешанковічах, але ж там зараз ўжо яго... Ну, раней быў і ў Курына, напрыклад, дзе мы праплывалі. Дакладна я ведаю, што яго... Гэта вы селі на мель, не? Не, гэта мы спецыяльна селі на мель, дзеля таго. А вось мы, дарэчы... А вось ходзім па вадзе. Ідзем пасярэдзіне Дзвіны. А наконт паромаў, паром гэта ў Суражы. Суражы, ён працуе. Ён працуе, калі ў каго ёсць жаданне пакатацца на пароме, калі ласка ў Суражы. А там як? Там стаіць, я так разумею, трактар? Так ці ёсць такі эксклюзівны варыянт, дзе можна самому пакруціць, як гэта было раней, па чарзе падыходзілі і цягнулі? Там непасрэдна трактары прыводзяць у рух гэты паром, і кожныя паўгадзіны ён перасякае Дзвіну. Ну, у выпадках, калі ёсць хуткая дапамога ці яшчэ што-небудзь неадкладна, ён тады непасрэдна рухаецца. Разумела. Дык што ўвогуле мы маем? Ці змянілася Дзвіна і што засталося? Дзвіна рэальна змянілася, таму што Дзвіну не аднойчы чысцілі тыя ж службы рачнікі, якія рэгулярна выкарыстоўвалі, нездарма гэта тая частка, якая суднаходная. Таму, на вялікі жаль, многія парогі, ну як на вялікі жаль, гэтага патрабуе прагрэс, але тое, што было ў часы Сапунова, яно не захавалася да нашых дзён. Ну штосьці ж захавалася? Штосьці захавалася, але многія парогі, яны ўжо не такія, якімі былі раней. Вялікія валуны зніклі, канешне, якраз і хочэй за ўсё ўзарвалі, бо, напрыклад, мы знаходзілі валуны, якія былі прасвідраваны. Дзеля чаго гэта зроблена? Хочэй за ўсё дзеля таго, каб закласці адпаведнае прыстасаванне, каб прасцей яго потым было па частках выцягнуць з вады. А адкуль вы пачыналі сваю вандроўку? Пачыналі вандроўку ад мяжы з Расійскай Федэрацыі, гэта рака Сінькоўка. Там, пэўна, было фота, дзе Анатоль стаяў адной нагой на тэрыторыі Расіі. Без пашпарту, дарэчы. Без пашпарту, во, як яшчэ было. Дарэчы, да, ідэя была ж паплысці з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Там прасцей было пад'ехаць. Але памежнікі нас не пусцілі з-за адсутнасці пашпарту. І таму заплыў прыйшлося пачаць з вялікай першай прагулкі па лесе. Прычым па лесе не хожаным, фактычна. Не хожаным. Без компасу.
А, и без компаса. Нет, вышли, я думаю, что для вас это не была проблема. Ну, проблема была в іншому. Перший день, коли ми плили, це був великий дощ. Це був, до речі, напевно, ну, кажуть же, що, ну, кажуть же, що дощ у дорогу – це добре, надворот, набитки ніякі, пригоди. І воно-то було добре. Але коли доплили до Суража в той день. Ну, головна ідея була сфотографувати усе, але справа в тим, що... Сфотографувати у соотносинах з працею Сапунова. Що було там і що зараз? Фотографували, здимали відео, це все можна у ВКонтакті поглядіти. Двіна Сапунова, проєкт називається. Але фотографували, правда, перед Суражем уже не було чим навіть об'єктив протирати. Усе були мокрі. Ну так, бачно, що некоторі здимки так... Ну, особливо останні фотоздимки, потім прийшлося їхати в особливі місцини, вже не плити, а по берегу під'їжджати і найбільш мальовничі краєвиди здимати з берегу. А там, справді, є що поглядіти. Далі, які ваші перспективи? Ну, ось так, подробязні. Перспективи... Починаєте у липні, чи у червні, так? Чому у липні? Як тільки вода буде відповідна... А, як тільки... Узровень води... Кригоход пройде... Ну, коли поглядеть, зараз можна плисти, бо Двина далеко не самая высокая. Не, она ну, так и засталася, кругу поднялася и все. Тому, як тільки весною вода спадає, в принципі, можна... Чи є у планах виходу у Балтійське море? Ну, це вже занадто. Тут з тими помежниками буде проблематичніше. Скільки год на це ось, ну... І ось, я ще хотів запитатися, щоб не забути, які поради ви дасте людям, які, ну... Мабуть, узнікне жадання повторити ваш такий позвіг, так? Що до чого треба рихтуватися? Ну, по-перше, лепі користатися байдарками, а не звичайними гумовими лодками, бо до чого треба рихтуватися, ми стикнулися з тим, що однойчі прийшлося плити по плині, і при цьому нас усе одно несло назад до Суража, бо піднявся вельми моцний вітер, і він просто підняв великі хвалі, і ці хвалі відносили широкую гумову лодку назад. Ну, простіше було б у таким, скажем так, у таким разі плисти не поплыни, а супротивление. Накеровываться не с Суражу, а до Суражу. Як это не дивно выглядит. Тому пришлось один из подобных заплывов просто перепинить ранее, чем плановали. Во як. Ну, зараз, после этих жахов, я думаю, мы поглядим веселый сюжет. Попади в телек. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Друзья, каждый будний день в торговом центре «Марка Сити» в 16:00 я, Саша Каринман, жду вас с распростертыми объятиями. Я вас буду обнимать и вот так вот заставлять прям попадать в телек, потому что, попадя в телек, вы становитесь немножко популярнее, известнее, красивее, веселее. Мы можем сделать все, что угодно. Мы предоставляем вам ряд замечательных возможностей. Это спеть песню, поздравить друга, потанцевать, рассказать анекдот, пожаловаться на Жека, похвалить Жека. Быть может, очень горячая вода, такая горячая вода, да, что даже не нужно кипятить, а можно добавлять сразу чай из-под крана. Все, что угодно, друзья, все, что захотите, все, то и делайте. Нас ограничивает только Уголовный кодекс Республики Казахстан. Естественно, какой еще? Это как тебя зовут? Мухаммед. Ты откуда приехал? Сирия. Ты учишься? Да. В мединституте? То есть ты студент-медик. На каком ты курсе? Я уже закончил. Все, то есть ты работаешь доктором у нас где-то, да? Да, ординатуру прохожу. А что ты будешь лечить? Хирург. То есть ты можешь отрезать что-нибудь? Да. Если я что-то лишнее скажу, то у меня чего-то лишнего не будет? Ну, конечно, не будет. Будет? Будет что-то лишнее, то есть ты мне что-то пришьешь, да? Да. Выбирать? Футбол. Сегодня выбирают футбол абсолютно все. Это просто невероятно. Давай, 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 давай. Да, Майкл Джексон. Давай. Все там. Jam, jam, become the man, hot man, boys man, for the number hand, made for detective, mind Michael Jackson, smooth to the number, bingo, bingo, bingo with the jungle, from us the door, bimbo, cinema, bingo. Abba to go fan, for the fuga, naka fan, kambuchani, damagani, kamarani. Давай. Ребят, как вас зовут? Ты не помнишь? Нет. Нет, серьезно. Вячеслав. Алексей. Вячеслав и Алексей, вы учитесь, работаете? Учимся. На кого? Я на повара учусь. А я на парикмахера. А, то есть ты будешь его стричь, а он тебя будет кормить?
Нет, наоборот. То есть ты повар будешь его стричь, а он парикмахер будет тебя кормить. Не знаю. В общем, ребят, у нас с вами есть замечательная возможность попасть в телек. Ворота, да? Тоже. Все выбирают ворот сегодня. Просто, мне кажется, если бы были выборы, то все бюллетени были бы за ворота. Итак, начнем с тебя. Давай. Ничего себе. Девятину заложил, давай пятерку. Красавец, теперь ты. Оттуда же. Вячеслав. Вячеслав попадает прямо в ворота. Красавец. Вон, на камеру только. Ребята, вы чего такие смешные? Вы откуда вообще пришли? С Витебска. С Витебска, то есть... У нас там вход с Витебска, там уже Могилевская область, да? Да. Ясно, ребят. Ну, давайте привет и поздравления, что-нибудь. Что на душе у вас? Ну, передаю привет всем своим родным, всем близким, друзьям, знакомым. Если у вас нет собаки, ее не отравит сосед. Зато ваш сосед может прийти в Марко-Сити и передать ей привет. Здравствуйте, как вас зовут? Тамара. Тамара, очень приятно. Скажите, вот у вас есть чем заявить о себе? Может быть, вы хотите передать привет? Ну, привет. Кому передать привет? Внуку. А внук смотрит телевизор? Смотрит. Лучше пускай делает уроки. Хоккей, футбол он смотрит. А вы не знаете, за какую команду болеет ваш внук? Барселона. Представляете, как ваш внук будет горд за то, что его бабушка по телеку, такая крутая бабуля, прокричала кричалку «Барселона». Давайте. Раз, два, три. Барселона, Барселона, ты достойна чемпиона. Давайте вот так покажем. Это не шутки, я ехала в маршрутке, чтоб в телечек попасть, привет вам передать. Он говорит мне «доброе утро», а я не вижу. Хочу передать привет своей маме, Жанне Анатольевне, и брату Егору. Анатольевне? Да. Егору Анатольевне? Да. Серьезно? Егору Григорьевичу. Ну, так ты же не путай. Я хочу передать привет маме, папе, своей тете Елене из Буржинска, Андрею из Буржинска, Даше, Леле Ахмедовой, всему своему классу, ну и всем своим друзьям. Только у-ху! Рюмка водки на столе, ветер плачет за окном, тихой болью отзывается во мне этой молодой луны Рики. Передаю привет всем, кто меня знает, моим друзьям, коллегам, моей матери, конечно же, ну, родителям, родственникам, ну и всем остальным. Андрюха, ну а ты собираешься вообще выступать на дискотеках играть? Конечно же. А как ты будешь говорить о том, что сейчас за вертушками диджей Андрюха? Ну, у меня псевдоним под названием Резонокс, поэтому не диджей Андрюха, а диджей Резонокс. Риксона? Резонокс. А, я просто перепутал. Диджей Резонокс. Немножко шансона в рубрике «Попади в телек». Люда, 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 Людочка, приходи сюда, Людок. Тут ты попадешь в телечек и получишь с мясом пирожок. Оп, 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 оп. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Шановные телеглядачи, вось и подыходить к концу уже наш эфир. Хочется выразить великую подяку нашим гостям и Анатолию, и Дионису. Спадзяемся, что все их планы, яны сбудутся, так? Доплывем. Доплывете. Вось. Поспехов, всего доброго. И я думаю, что наша сустреча не апошняя. И на проконце, калі ласка, вам наши фирмовые сувениры от телерадиокомпании. Дякую. Витебск. И, как завжди, на проконце нашего эфира мы подрыхтовали для вас такие невеличкие, а лишь чудовный, выдатнейший музычный номер от сябров студентского этнографичного товариства «Поунач». А я с вами развитываюся. До новых встреч. Усяго доброго. Счастья, здоровья, кахання. Як настала ўсё зімняя дарога,
як настала ўсёй земная дорога. Заставайся, моя мила, здорова. Заставайся, моя мила, здорова. А ты будешь, мила, по мне плакать и тужить. А ты будешь, мила, по мне плакать и тужить. Як сдадут мяне у солдатики служить. Як сдадут мяне у солдатики служить, як наденут мне солдатский мундир, як наденут мне солдатский мундир, як дадут мне сивогривого коня, як дадут мне сивогривого коня. Тады, моя мила, не узнаешь ты меня. Тады, моя мила, не узнаешь ты меня. А мой милый, где войну воевать, а мой милый, где войну воевать, а я млой.